Ну что ж, на портале Тутбай мы продолжаем наш информационный день. Меня зовут Алексей Вайткун. Для тех, кто только что к нам присоединился, я напоминаю, что сегодня на Тутбай день кино. И этот эфирный час мы посвящаем 61-му международному берлинскому кинофестивалю, который открылся 10 февраля 2011 года в столице Германии. Берлинале завершится 20 февраля, 19-го же станет известен обладатель главного приза «Золотого медведя». Кроме того, на фестивале раздадут больше десятка серебряных мишек лучшему режиссеру, актерам, авторам музыки и прочее. С последними новостями из Берлина моя коллега-журналист Ольга Гальперович. У нас есть возможность задать ей свои, соответственно, вопросы. Оля, здравствуйте. Здравствуйте, вітаю всіх наших слухачів, справді з Берліна, і мені дуже приємно те, що у шостий раз мені доводиться побувати на Берлінському кінофестивалі, і у другий раз ось так подробязно розказувати про його на нашому порталі Тутбай. Що ж, да, ділитесь останніми новостями. Ну, я могу сказать про то, что фестиваль сёлета, ён як бы бярэ другое дыханне, калі гаварыць про то, что это 61-й фестиваль, таму пасля юбілея, якім Берлінале сапраўды быў славуты, як это было ў мінулым годзе, сапраўды было вельмі шмат гасцей, самая розная праграма і падзеі, і так далей, то сёлетні Берлінале, ён крыху нібы бярэ другое дыханне. Але там не менш усё роўна, і праграма падрыхтавана пэўная, і пэўныя госці, пэўныя цудоўныя кінематаграфісты, якія завіталі сёлета на фестываль, таксама тут прысутнічаюць. Ёсць тут сапраўды за гэтыя некалькі дзён вельмі шмат падзей, пра якія варта ўзгадаць. Па-першае, пачнем з таго, што адзін з членаў журы міжнароднага кінафестывалю, які быў запрошаны на яго, гэта Джафар Панагі, іранскі рэжысёр, які калісьці некалькі гадоў таму атрымаў на Берліне сярэбранага медведя за сваю стужку «Офсайт», ён не змог прыехаць сёлета на фестываль. І ў сувязі з гэтым якраз дырэкцыя фестывалю выказала спачуванне, таму што рэжысёра іранскага Джафара Панагі зараз трымаюць у турме. І яму на 6 гадоў забаронены выхад са сваёй уласнай краіны, а на 20 гадоў ён мае забарону на тое, каб рабіць кіно. Тобак ён мае забарону на ўласную прафесію. Вось Джафар Панагі даслаў ліст, які старшыня сёлетняга журы кінафестывалю падчас адкрыцця, падчас урачыстай цырымоніі Ізабелы Расселіні, якая, вось, нагадаю, яшчэ раз узначальвае сёлетняе міжнароднае журы, яна зачытала для ўсіх гэты ліст ад Джафара Панагі, якім ён якраз выказвае падзяку фестывалю і тым людзям, тым кінематаграфістам, якія падтрымліваюць яго сёлета і якія сапраўды некім чынам дапамагаюць яму не страціць веру ў кіно, не страціць веру ў тое, што ёсць такія прынцыпы жыцця, як правы чалавека, як свабода, як свабода выказвання і так далей. Вось, гэта адна старонка кінафестывалю, такая, якая звяртае на сябе ўвагу, і ў сувязі з гэтым, каб зноў жа падтрымаць кінарэжысёра, міжнародны кінафестываль у Берліне зрабіў такую невялікую яго рэтраспекцыю ягоных стужак, і ўрачыста быў паказаны фільм яшчэ раз «Офсайт», з якім Джафар Панагі апошні раз быў на берлінскім кінафестывалі як удзельнік конкурснай праграмы, як уласна адзін з пераможцаў фестывалю. Да? Вопрос у меня такой. Скажи, пожалуйста, какие фильмы и почему, на твой взгляд, заслужили повышенное внимание как журналистов, так и кинокритиков в нынешнем году? Ну, я могу сказаць, безумоўна, тут ёсць стужкі, на якія журналісты глядзяць, ёсць стужкі, якія глядзяць звычайныя глядачы. Дарэчы, сказаць, берлінскі кінафестываль, ён тым і адрозніваецца ад многіх іншых еўрапейскіх кінафестываляў класа А, што ён вельмі дэмакратычны. І якраз на гэты фестываль наведваюцца самыя розныя людзі, і публіка ў фестываля велізарна, просто велізарна, гэта звычайныя жыхары Берліна, гэта людзі, якія прыязджаюць з усёй Германіі для таго, каб паглядзець кіно. Дык вось, што датычыць стужак. Пакуль што ёсць такая думка сярод журналістаў, што магутных стужак яшчэ не сустракалі, але вось ёсць некаторыя фаварыты, на якія журналісты ў тым ліку звяртаюць увагу. Безумоўна, Берлінале мае заўсёды палітычны такі крыху падтэкст. Гэта паколькі фестываль дэмакратычны, то і дэмакратычныя правы ён сцвярджае напоўніцу. І вось, напрыклад, стужкі
які якраз мають на увазі політичні якісь погляди на життя, вони якраз удзельнічають у конкурсній програмі. Серед таких стужок можна, наприклад, назвати стужку, яка сьогодні ось була презентована на фестивалі, бо зараз літерально буває, відбувається прем'єра і ще відбувається прес-конференція з Ральфом Фансом, який, власне, виступив режисером цієї стужки. Гэта фільм, який знайде паводле Шекспіра, вядомага ягонага твора «Кріаланус». І ось свою версію Ральф Файнс, який виступає тут у якості і головного актера, і так само режисера, він перемістив, що так само апошнім часом стала тенденція у сучасні умови. Ніким чином можна на гэтую трагедію зазирнути крыху з іншого боку. Є ще один фільм, який так само викликав у певній ступені ніяке здивлення, ці навіть непорозуміння. Гэта фільм, який називається «Мерджін Кол». У гэтай стужцы здымаліся Джеремі Айранс і Кевін Спейс, і гэта стужка розказує про фінансовые події, які турбують, безумовно, світ, про фінансовий кризис і про те, що відбувається у банку, про те, як увогуле там відбуваються відносини поміж людьми, поміж босами, поміж маленькими і великими босами. Ось гэта стужка пакуль што атрымала больш балаў, нягледзячы на тое, гэта паводле апытання крытыкаў часопіса «Скрын». Яна атрымала 2 балы і 6 дзясятых. Ну, я магу сказаць, што гэта толькі першыя думкі, і ўвогуле гэты фільм не ухваляюць асабліва, і было непразуменне, чаму ў гэтай стужцы здымаліся такія славутыя акцёры, якія маглі б сябе праявіць найбольш ярка. Я можу сказати про те, що у вигляді Дітер Кослік, він визначив цей фестиваль як вельми сімейний. І як у любої сім'ї є різні події і різні відносини. І тому якраз поки що можна сказати, що це не зовсім добра сім'я, у тому сенсі, що не вельми поспяхова сім'я. Тому що якраз проблеми, які підіймаються в кіно, вони зовсім не веселі, а часом навіть і сумні. Але глядячи на те, є конкурс на программе и вельми смешные стужки, есть у конкурсной программы межнациональные разные стужки, которые поднимают питание вот как раз адаптации у иншей краине, альбо питание, которые тычутся каждой семьи, как ее развиваются отношения и так далее. Вот сегодня у конкурса бере удел французская стужка, якую мне довелося поглядеть учора, она такая вельми человечая, вельми веселая и сумная, значит, часова. И некая такая вельми, она называется «Жанчина шостого поверху», про семью, про буржуа, про Францию 60-х годов и про испанок, якія приехали у Францию заробить гроши после сумных падзей у их Украине. Но, одним словом, тут есть правда на что поглядеть, але я еще протягиваю такую политичную тему. Можно сказать, что тут как раз показаны стужка, якая уже выкликала великий розголос, это стужка, якая называется «Ходорковский», и с этой стужкой тут отбываются ну, літаральна дэдэктыўныя гісторыі. Кірыл Тушы, гэта такі нямецкі кінарэжысёр, ягоны дзядуля калісьці эміграваў з былога Савецкага Саюза, і вось ён зняў фільм пра Ходарковскага, які зараз гэта дакументальнае кіно, ён паразмаўляў з ягонай былой жонкай, з ягонай маці, ён паразмаўляў з ім самім. І вось гэтая стужка зараз мае такі вялікі розгалас, паколькі рэжысёр двойчы быў абрабаваны і двойчы у яго скралі камп'ютар, копіі і гэтак далей. Так што тут на фестывалі безумоўна падзей хапала, літаральна вось 2 тыдні таму апошні раз адбылася такая з ім скандальная гісторыя, ніхто не ведае, хто скраў камп'ютар, копіі фільма, але на шчасце для фестывалю, на шчасце для рэжысёра, паколькі копіі ўжо было зроблена дастаткова, то цяпер вось ён якраз будзе паказаны, сёння адбываецца прэс-паказ, а яшчэ наступныя дні адбудзецца прэм'ера. Можна вопрос, подожди, не торопись. Вопрос у меня есть к тебе. Скажи, пожалуйста, я так понимаю, что белорусы нигде не представлены.
Не, ну тут варто сказать, что якраз сёлета мяне парадавала, вось мяне асабіста сапраўды парадавала тое, што вялікая легацыя, тры чалавекі прысутнічае з нашага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад». Я учора мела з імі кантакты, гэта Марына Тэзіна, гэта Анжэліка Крашэўская і таксама Ігар Сукманаў. Ігар Сукманаў пакуль што тут застаўся. Гэта дырэкцыя кінафестывалю «Лістапад». Ігар Сукманаў, гэта праграмны дырэктар, які адказвае за выбар стужак, ну а яшчэ таксама дырэктар кінафестывалю Анжэліка Крашэўская і яшчэ Марына Тэзіна. Вось мы з імі учора размаўлялі, якраз яны прызналіся ў тым, што можна гаварыць пра тое, што ўсё ж такі Беларусь у пэўнай ступені прадстаўлена, паколькі ім давялося паразмаўляць са многімі людзьмі, з калегамі з розных фестываляў. Яны прывезлі промапрадукцыю, яны прывезлі буклет, каталог, гэта далей і сустрэліся з людзьмі, і яны вельмі аптымістычна глядзяць на тое, што беларусы змогуць атрымліваць новыя стужкі на наш кінафестываль «Лістапад», ну а таксама на тое, што некім чынам інфармацыя пра Беларусь будзе, і многія і рэжысёры, і фундатары, і дыстрыбютарскія кампаніі выказваюць якраз зацікаўленасць тым, каб паўдзельнічаць у беларускім такім кінапрацэсе, калі можна так сказаць, і каб дапусціць беларускі кінапрацэс да нас. Ось, дарэчы, у сувязі, паколькі я тут сижу якраз зараз на украінскім стэндзе, то я б хацела сказаць крыху слоў і пра тое, што сёлета Украіна прадстаўлена на кінафестывалі. Одну секундочку, я хочу просто завершыць з беларусамі. Скажы, пожалуйста, а представители Беларусь фільма? Нет на «Лістападзе»? Так, «Беларусьфільму» натуральна няма. Ёсць Святлана Саўчык, якая прадстаўляе кінатэатр «Перамога». Гэта дырэктар кінатэатра «Перамога», яна таксама прысутнічае ў дэлегацыях Беларусі ў якасці журналіста. А вось такіх афіцыйных прадстаўнікоў на кінафестывалі пакуль што няма. Афіцыйнымі прадстаўнікамі якраз можна лічыць дырэкцію кінафестываля «Лістапад», таму што якраз іх шлях падтрымала Міністэрства культуры Беларусі. Я так понимаю, тоже нет пока. Белорусское кино пока что нема, натурально. И стенда, сказать, и стенда. Что... Вот ты говоришь, да, представители из Беларуси есть. Но вот мы знаем, что у украинцев, да, стенд свой большой. А я так понимаю, что белорусов своего какого-то места, стенда, где можно было бы подойти, получить какую-то информацию, этого стенда нет. Нет, пакуль што няма, і пра гэта вядзецца размова, і пра гэта я спадзяюся, што вось дырэкцыя кінафестываля «Лістапад», якраз Анжэліка і Марына і Ігар, яны пра гэта будуць гаварыць і зноў жа будуць сцвярджаць, што гэта патрэбна і гэта важна. Ну, представляйце сваю калегу. Я проста хацела працягнуць тэму ў сувязі якраз з удзелам Беларусі ў кінапраектах і сумесных нейкіх стужках. Гэта тое, што якраз фільм, які сёлета ўдзельнічае ў конкурсе Александра Медадзе, фільм, які называецца «У суботу», ён прысвечаны тэме Чарнобыля. І наколькі я ведаю, Александр Мендадзе, ягоная творчая група, прадзюсер Олег Кохан, яны звярталіся да беларусаў, каб яны некім чынам падтрымалі і каб гэты фільм здымаўся, магчыма, на беларускай тэрыторыі, магчыма, у чарнобыльскай зоне Беларусі. Гэта я ўжо дэталі не ведаю, але тым не менш, вось супрацоўніцтва не адбылося. Чаму, не зразумела, таму што, ну, прынамсі тое, што фільм удзельнічае ў конкурсе, у вялікім конкурсе міжнароднага кінафестывалю ў Берліне, гэта гаворыць ужо намнога на карысць фільму. Прынамсі, слава, між іншым, будзе, ну, для гэтай стужкі вялікая, ну, і тым больш гэты фільм падтрымала «Баварія фільм», дыстрыбютарская кампанія, так што у яго ёсць усе шанцы на поспех, я так думаю.